Сёння мы ці не штодня чуем ад беларускіх уладаў заклікі не сейце паніку пра каранавірус. Галоўнае, каб не было панікі. Вось ведаеце, такое адчуванне, як быццам у Віцебску запоўненая прывакзальная плошча людзьмі, віцебляне імкнуцца з'ехаць з горада, неважна куды, або толькі з'ехаць і з'ехаць як найхутчэй, альбо што там 3 ці 4 аптэкі на цэнтральным праспекце Менску разгромлены, а ў Серабранцы, скажем, там у чарзе па маске задавілі некалькі чалавек. Нічога гэтага, безумоўна, няма, і я перакананы, быць не можа. Але вось гэтыя заклікі пра паніку гучаць, і, скажем, вось яны чытаюцца прыблізна так: не хвалюйцеся, улада ўсё зробіць як трэба. Не суйце свой нос не ў свае справы. Але вось падставы хвалявацца якраз ёсць. І падставы гэтыя дае зусім недаўняя гісторыя. Я памятаю, як у канцы 80-х гадоў мы, журналісты, прабівалі публікацыі пра такую практыку, калі забруджаныя рэдакцыйныя прадукты разбаўлялі і потым пастаўлялі гэтыя забруджаныя там тушы, так сказаць, з перапрацаваныя кансервы у чыстыя раёны. Ці нават у тыя ж самыя забруджаныя раёны, словом, усю Беларусь кармілі вось гэтым радыацыйным мясам. Я памятаю, якой мужнасці каштавала тагачаснаму рэдактару газеты «Знамя юнасці» Александру Класкоўскаму надрукаваць мой артыкул пра гэта. Сёння мы ведаем Александра Класкоўскага як выбітнага палітычнага аналітыка, але я хачу прыгадаць, што ён яшчэ быў смелым рэдактарам. І вось гэтыя гучалі абвінавачванні таксама, што вы сееце паніку, нічога такога няма. А прайшло 2 гады, і ўжо не журналісты, а камісія Вярхоўнага Савета па Чарнобылі абсалютна афіцыйна заявіла, што так, было такое распараджэнне разбаўляць радыацыйнае мяса ў прапорцыях ад 1 до 10 да 1 до 1 і потым распаўсюджваць гэта па ўсёй Беларусі. Дык хто сеяў паніку, а хто хлусіў? Так што вось журналісты мелі рацыю, і ввогуле ёсць сітуацыі, калі, ведаеце, лепш паніка, чым замоўчванне. А ўвогуле падставы для панікі звычайна стварае дзейнасць уладаў альбо бяздзейнасць.